Пажаранебяспечны сезон для паўднёва-ўсходняга рэгіёна пачаўся з 1 сакавіка. Асноўнымі прычынамі ўзгаранняў з'явіліся ўмовы надвор'я з недастатковай колькасцю ападкаў і чалавечы фактар. Для своечасовага тушэння пажараў на тэрыторыі лесагаспадарчых прадпрыемстваў в обласці функцыянуюць 51 хімічная станцыя і 178 пунктаў пажаратушэння. Таксама 99% лясоў ахоплены сістэмай відэаназірання, з дапамогай якой лёгка заўважыць нават самы нязначны дым. Аднаўленне лесу на тэрыторыі Гомельскай вобласці зараз знаходзіцца ў актыўнай фазе. Сеянцы маладых дрэў высаджваюць як на пацярпелых тэрыторыях ад пажараў, так і ад ліпеньскага ўрагану мінулага года. Асноўны аб'ём пасадкі на бураломных лесасеках сёлета складае 5300 гектараў. З іх на сённяшні дзень адноўлена 3200 гектараў. Да восені ўсе ўчасткі пацярпелыя ад буралому будуць поўнасцю адноўлены.